У гэтыя сумныя лістападаўскія дні сапраўдны навагодні настрой дораць юныя фларысты з усіх рэгіёнаў вобласці. Яны прадставілі сваё майстэрства на традыцыйным абласным конкурсе выставе «Лёд, кветкі, фантазія». Смелыя ідэі і задумкі, незвычайныя дызайнерскія рашэнні ўдзельнікаў фларыстычнага мастацтва ацаніла Інна Кирыенкова. Собаку мы делали основу из газета, варили крахмал, делали основу, там была игрушка, основа игрушка. Наверх вот этими белыми салфетками наклеивали траву, там недалеко от школы собирали, там была цветочки мы засушивали. Усе канкурсанты ў роўных умовах. За 2 гадзіны ім неабходна зрабіць фларыстычную цацку, сімвал года. Па ўсходнім календары 2018 год жоўтага сабакі. Работа павінна быць аб'ёмнай і выраблена з прыроднага матэрыялу. Сена, шышкі, засушаная трава і кветкі, драўляныя апілкі, мох – усё, што толькі ёсць у прыродзе, можна бачыць у руках юных творцаў. Дзякуючы багатай фантазіі, ім удаецца рэалізаваць свае самыя смелыя ідэі. У выніку літаральна на вачах з'яўляюцца вось такія забаўныя цацкі. Мы брали шишки, а также сухие цветы. Низ мы обклеили опилками и их посыпали блестками. Также взяли шишки, задекорировали, и также будет у нас такая игрушка будет висеть в зубах из корицы и сушеных апельсинов. Больш за 200 работ прадставілі юныя фларысты ў навагодняй экспазіцыі «Зімовая казка», якія яны прывезлі з сабой. Над імі творцы працавалі не адзін дзень. Гэта было іх дамашняе заданне. Работы абавязкова ацэніць журы і лепшае абярэ на рэспубліканскі конкурс. Большасць работ будзе экспанавацца на працягу ўсіх навагодніх святаў. Тут можна пабачыць і елкі-прыгажуні, якія здзіўляюць умелым спалучэннем розных матэрыялаў і тэхнікі. Тут і каларытныя арт-аб'екты, інтэр'ерныя кампазіцыі і нават фларыстычныя калекцыі. Дарэчы, апошнія з выявамі разнастайных матылькоў і жучкоў, рыбак і птушак прадстаўлены ўпершыню. І як не пагадзіцца з арганізатарамі, што майстэрства дзяцей з кожным годам толькі расце. Каждый раз у нас проходят учебы для педагогов. Это важно, то есть педагог уже едет в свой регион, и он уже знает, над чем им работать. И дети тоже приезжают, но часто приезжают уже дети, которые у нас уже были, то есть они увидели свои ошибки прошлогодние, да, и они уже увидели, над чем им работать дальше целый год. И это очень важно. Поэтому вот работы с каждым годом, они растут, их мастерство. Аўтары гэтых работ – неаднаразовыя пераможцы і прызёры рэспубліканскага конкурсу. Арганізатары упэўнены, ім будзе чым здзівіць сталічнага гледача і на гэты раз. А для наведвальнікаў гэтай чароўнай экспазіцыі цудоўная магчымасць акунуцца ў навагоднюю казку, адчуць атмасферу надыходзячага свята. Інна Кирыенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.